Мы толькі што вярнуліся з сямейнага адпачынку па Беларусі і за 3 дні абкаталі тыднёвую праграму. Музеі, экскурсіі, цікавыя мясціны, цікавыя людзі. І я адчула, што на 3-й дзень ужо не змяшчаю тое, што распавядае экскурсавод. Падумала, чаму? Ведаеце, што зразумела? Пра сябе не скажу пра іншых, але я такі чалавек, што мне абавязкова ў насычанай праграме наступны раз трэба пакідаць месца для асэнсавання ўсяго таго, што адбываецца. Мне неабходна рэфлексаваць, раскладаць па палічках памяці, забіраць з сабой наперад тое, што спадабалася, падумаць, што не спадабалася, пакрытыкаваць сябе, можа быць, нешта падумаць, што магло б быць лепш, як магло б быць лепш. А як у вас гэта? Увогуле часта рэфлексуеце? І добра гэта ці дрэнна, як думаеце? Давайте разом разбираться. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Гэта я, Тацяна Немчанінава. Як вы праводзіце лета? Працуеце ці адпачываеце? Атрымліваеце новыя ўражанні? А можа, заняліся тым, што даўно адкладалі? Галоўнае за гэтым усім паспяваць асэнсоўваць тое, што адбываецца. Я ведаю людзей, якія ўвогуле не аналізуюць сваё жыццё, выконваюць задачы і пры гэтым шчаслівыя. Я не з такіх. Калі не абдумала нейкую падзею пасля таго, як яна здарылася, не расклала яе наступствы ў галаве і сэрцы, то лічы яе не было. Так жывуць людзі, схільныя да самааналізу. Добра гэта ці дрэнна? Як не занурыцца ў самакапанне і дзе залатая сярэдзіна рэфлексіі? Будзем разбірацца разам. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Спачатку разбярэм розніцу паміж тэрмінамі самакапанне, рэфлексія і самакрытыка. Самакапаннем называюць празмерны, глыбокі, часта балючы аналіз сваіх думак, пачуццяў і ўчынкаў. Гэта калі чалавек зацыкліваецца на сваіх памылках і няўдачах, пакутуе ад пачуцця віны і сораму. Ён засяроджваецца менавіта на памылках, а не на станоўчых аспектах. Гэта неканструктыўны метад. Ён не дае ні рашэння праблем, ні руху наперад. Чалавек захрасае ў ім, заганяе сябе ў дэпрэсію і не знаходзіць выйсця. Мэта самакапання не змяніць паводзіны, а пакараць сябе за памылку, нанесці сабе маральны боль. Часам самакапанне завуць самаедствам і самабічаваннем. У 13 стагоддзі ўзнік рэлігійны рух флагелантаў. Кожны меў свой бізун з 3 хвастамі, мноствам вузлоў і доўгімі шыпамі, якія ўтыкаліся ў цела пры хлястанні. Флагеланты літаральна каралі сябе за грахі бізуном. Але ў нас няма такой патрэбы. Самае страшнае пакаранне за грэх кожнага чалавека на сабе вытрымаў Ісус. Ён добраахвотна перанёс гэта замест нас. Наша задача распазнаць грэх, вызнаць, што гэта кепска, і адмовіцца ад яго. Рэфлексія адрозніваецца ад самакапання пазітыўным настроем. Гэта працэс абдумвання, аналізу і асэнсавання сваіх жа думак, пачуццяў і дзеянняў. Яна дапамагае зразумець сябе, свае жаданні, матывы. Адрэфлексаваць – гэта як бы спроба патлумачыць сабе самому свае дзеянні. Чаго я хацела дасягнуць, калі рабіла гэта? Навошта я такое сказала? Што насамрэч мела на ўвазе? Які кантэкст прадыктавала мая падсвядомасць? Дзеці не надта ўмеюць рэфлексаваць. Яны едуць у вяровачны парк, скажам, на цэлы дзень, а потым нічога распавесці не могуць. Як правялі дзень? Класна. Што спадабалася? Усё.
Таму мы практыкуем сямейныя вечаровыя размовы за гарбатай. Цікавімся адзін у аднога, як прайшоў дзень. Задаём наводзячыя пытанні, каб разгаварыць дзяцей, зачапіць іх і справакаваць эмоцыі. Потым яны ўзгадваюць гэту паездку ў вяровачны гарадок праз гады. Але не саму паездку, а нашу размову пра яго. Вось яшчэ для чаго патрэбна рэфлексія, каб раскласці падзеі па паліцах памяці. І яшчэ адзін тэрмін з нашай тэмы – самакрытыка. У адрозненні ад самакапання яна накіраваная на пошук рашэння і пазбягання такой жа памылкі ў будучыні. Вось некалькі парад, якія дапамогуць спакойна перажыць памылку і навучыцца на ёй, а не з'есці сябе. Першае дзеянне пасля памылкі апішыце, што адбылося без ацэнкі. Замест «Ах, якая я дурніца, зноў усё запарола», скажыце «Я паспяшалася і дала кліенту няправільную інфармацыю». Запытайцеся ў сябе, чаго вы хацелі дасягнуць праз такія паводзіны. Напрыклад, «Я спяшалася, бо хацела ўразіць кіраўніцтва сваёй хуткасцю». Наступнае ваше пытанне да сябе – які мой боль паўплываў на гэтыя паводзіны? Напрыклад, вы празмерна хвалюецеся за сваю рэпутацыю. І апошняе самапытанне – што я магу зрабіць, каб змяніць сітуацыю зараз ці хаця б не паўтарыць у будучыні? Ну, вось такі можа быць адказ. У наступны раз я параюся з калегамі і буду уважлівей правяраць інфармацыю. Лекі для цела. Такім чынам, самакапанне ці самаедства робіць нас слабымі, забірае шмат сілаў і замінае развівацца. Нагадайце сабе пра гэта, калі прыйдуць асуджальныя думкі ў ваш адрас. Самакрытыка – гэта ўжо лепш, чым самакапанне. Прынамсі, з ёй можна знайсці выйсце з няўдалай сітуацыі. Але не сварыцеся на сябе эмацыйна. Падбірайце нейтральныя словы ў свой адрас, а яшчэ лепш падтрымайце сябе з цеплынёй, так жа, як вы б падтрымалі блізкага сябра ў падобнай сітуацыі. І нарэшце рэфлексія, самая каштоўная з разабраных дзеянняў. Гэта важны інструмент для асабістага росту і развіцця, у тым ліку духоўнага. Рэфлексія – гэта новыя веды, навучанне. Яна дапамагае пераадольваць псіхалагічныя цяжкасці і змяняць свае паводзіны да лепшага. Рэфлексуючы, людзі пачынаюць лепш разумець сябе, наваколле, іншых людзей і становяцца больш прадуктыўнымі. Яны задаюць сабе пытанне «навошта?», «для чаго?». Такім чынам ставяць і дасягаюць мэты, а не плывуць, куды нясе плыня. Пасля музычнай паўзы пагаворым, што пра рэфлексію кажа Біблія. Узношу руки на тебе і буду петь завжди про цю твою любові. Про любов твою я співаю, м'який спів над землею лунає, серце кожне розпознає, що любов твоя не минає. Про скорый море и поли тяжче рака твоей любви. Открою сердце для тебя и вольным зробишь ты меня. Я радую твою правду быть.
узношу руки на тебе і буду петь завжди про цю твою любові. Про любов твою я співаю, нехай спів над землею лунає, серце кожне хай спознає, що любов твоя не минає. Про любов твою я співаю, нехай спів над землею лунає, серце кожне хай спознає, що любов твоя не минає. Буду тебе славить і танцю для тебе, як славу твою бачить світ, узнесуть хвалу, запеють стане. Буду тебе славить і танцю для тебе, як славу твою бачить світ, узнесуть хвалу, запеють стане. Про любов твою я співаю, нехай спів над землею лунає, серце кожне хай спознає, що любов твоя не минає. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Дарагія дзяўчаткі, ці часта вы рэфлексуеце над сваім жыццём? Я ўжо прызналася, што надта рэфлексіўны я чалавек. Рыхтуючыся да праграмы, зразумела, што часам не трымаю залатую сярэдзіну і, аналізуючы падзеі, скатваюся ў самакапанне, абвінавачваю сябе, шукаю, што са мной не так і як гэта выправіць. І, паверце, увесь час знаходжу, што яшчэ трэба выпраўляць у сабе, колькі б не працавала да гэтага. Самавыпраўленне – працэс бясконцы. Але я бачыла людзей, якія зусім не заганяюцца. Яны лічуць, што не забіць нікога дастаткова, каб лічыцца добрым чалавекам. Яны ходзяць у царкву і каяцца ў грахах, бо так трэба. А потым выходзяць і працягваюць рабіць тое самае. Выходзіць, яны не рэфлексуюць. Ім лёгка жывецца. Яны лёгкія на пад'ём, лёгкія ў зносінах. Можа, так нават лепш? Але ні сабе, ні вам я б не жадала такой лёгкасці. Я дзякую Господу за сваё рэфлексіўнае сэрца. Быць жанчынай – дар Божы. Бог хоча, каб мы рэгулярна прыходзілі да Яго і прасілі адкрыць, чым мы Яго засмуцілі, каб мы маглі прызнацца ў сваім граху і атрымаць Яго прабачэнне. Калі мы гэтага не зробім, нашыя сэрцы стануць больш жорсткімі і больш цвёрдымі. Калі мы не разважаем пра сваё жыццё і не просім Духа паказаць нам, дзе мы адышлі ад Яго, нашы дрэнныя звычкі і няправільныя мадэлі мыслення могуць укараніцца, і іх будзе цяжка выдаліць. Нашыя сэрцы схільныя адыходзіць ад Бога і Яго шляхоў. Мы заўсёды знаходзім пільныя справы, каб не памаліцца зранку. Насычаем жыццё, каб не мець часу на чытанне Бібліі. Мы знаходзім зручных нам людзей, каб ісці да іх са сваімі праблемамі, а не да Бога. Мы нават знаходзім апраўданне ўсім гэтым дзеянням. Мы бываем вельмі блізкімі ў стасунках з Богам, а потым раптоўна перарываем іх. Перастаем прыходзіць да Яго на размову, перастаем запытвацца, прасіць, дзякаваць. Калі мы робім так з чалавекам, ён не разумее, што адбываецца, ён пачуваецца пакрыўджаным, можа нават лічыць сябе вінаватым. Як пачуваецца Бог у такой сітуацыі? Наўрад ці ён дапускае да сябе крыўду, але, напэўна, не цешыцца намі ў такі перыяд. Ён хоча, каб мы не капілі шмат у сваіх сэрцах, каб адкрывалі іх яму штодня і рэфлексавалі разам з Господам.
Даследуй мяне, Божа, і спазнай маё сэрца. Выспрабуй мяне і спазнай думкі мае, і глядзі, ці не на гаротным я шляху, і шляхам вечнасці вядзі мяне. Чытаем напрыканцы 139 псальма. Рэфлексія не заўсёды прыводзіць нас да праўды. Можна так закапацца ў сабе, што не вылезеш. Важна даследаваць сваё сэрца разам з тым, хто бачыць яго наскрозь. Капацца ў сваіх думках з тым, хто чуе іх і дакладна ведае правільны накірунак. Паглядзі, ці не на гаротным я шляху, ці не агідныя табе сцежкі мае, ці не прынясу я сама сабе гора. Господ наперад ведае, чым гэта можа скончыцца і як выправіць твой шлях. Бо правільны толькі адзін, той, які вядзе ў вечнасць. Калі тваё сэрца не рэфлексуе, калі твой розум не аналізуе, што ты робіш, калі ты не шукаеш праведнасці, не імкнешся стаць лепш, выправіць крывізны і не раішся з тым, хто якраз і бачыць гэта з перспектывы вечнасці, ёсць вялікая верагоднасць прамазаць, выбраць не тую браму, не той шлях і пайсці не туды. Ты можаш спытаць, а калі я не раблю нічога кепскага, над чым тады рэфлексаваць? І галоўнае, навошта? Я ведаю жанчыну, якая з усіх дароў найбольш цэніць дар пакаяння. Яна кажа, што толькі праз Божую ласку мы можам успрымаць свой грэх як грахоўны. Толькі ён можа адкрыць нам вочы і паказаць, у чым ты не класная і чаму табе неабходнае яго прабачэнне. Нішто так не адкрывае нам нашу няправасць, як Божая прысутнасць. І нічога не змывае з нас яе, як кроў Ісуса. Толькі ён, распяты і ўваскросшы, жывы сёння Божы Сын, вызваляе нас ад таго, што звязвала. Толькі ён аднаўляе нас у еднасці з Богам Айцом, якую мы страцілі праз грэх. Які шчодры падарунак для нас. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Якраз грэшныя людзі не надта хочуць капацца ў сабе. Пра гэта кажа і Біблія. Прарокаў Божых выганялі з гарадоў, якім Бог прадказваў знішчэнне, калі народ не пакаецца. Іх не хацелі чуць, ім казалі: «Прароч нам добрае». Іх саджалі ў турму, каб не чуць праўду. Але справа ў тым, што пагібель прадказваў не прарок, праз яго гаварыў Бог. І калі закрыць рот чалавеку, не паверыць яму, перайначыць яго словы, гэта не змяняе сутнасці. Богу не падабаецца твой лад жыцця, і папярэджанне аб пакаранні – гэта шанец на выпраўленне. Паслухаюць ізраільцяне Амоса ці не, гэта важна для ізраільцян, а не для прарока. Прасцей выгнаць яго ў іншы горад і сказаць: «Ідзі іх кліч да пакаяння, а мы святыя, нас не трэба выпраўляць». Але горш ад гэтага не прароку, а вам, народ Божы. Нініва, горад з насельніцтвам 120 000 чалавек, быў уратаваны ад Божай кары, бо паслухаўся прарока Йону, які абвяшчаў: «Вам засталося 40 дзён, калі не перастанеце чыніць грэх». Такіх прыкладаў няшмат у старым запавеце. Увесь горад бярэ пост, апранаецца ў зрэбніцу і моліць Бога аб прабачэнні. І Бог прабачае. Ці маглі ўратавацца Садом і Гамора, якія ўвайшлі ў гісторыю фразеалагізмам, што азначае канчатковую амаральнасць? Так. Жыхары гэтых гарадоў, якія апусціліся на дно грэху, маглі атрымаць збаўленне. Абрагам гандляваўся з Господам за гэтых грэшнікаў і прасіў не знішчаць горад, калі ў ім знойдзецца хаця б 50 праведнікаў. Не знайшлося 50, яны гандляваліся далей, і ў выніку Господ згадзіўся захаваць горад нават дзеля 10 праведнікаў. Але і іх не знайшлося. Агнём і серай нябеснай спаленыя абодва гарады разам з іх жыхарамі. Рэфлексія ўратавала б ім жыццё.
Калі табе кажуць, што нешта не так, гэта нагода не для крыўды, а для разважанняў. Бо адсутнасць такой рысы прыводзіць не толькі да Божага пакарання, але і да знявагі сярод людзей. Чытаем у прарока Абадыі: «Аж да мяжы прагналі цябе. Усе мужы запавету ашукалі цябе. Перамаглі цябе мужы супакою твайго. Тыя, што елі хлеб твой, паставілі пастку на цябе, думаючы, што няма разважлівасці ў табе». Свае здраджваюць і ашукваюць, калі ты не аналізуеш і не рэфлексуеш. Лекі для душы. Адмахвацца ад крытыкі не выйсце. Але і рэагаваць на кожную заўвагу глыбокім самааналізам таксама не варта. Ні да чаго добрага гэта не давядзе. Як намацаць залатую сярэдзіну, каб не разбурацца праз чужую незадаволенасць табой, не пачувацца нейкай недарэчнасцю, але пры гэтым мець смеласць паглядзець на свой грэх і працаваць над сваімі паводзінамі. Адказ просты: не капайцеся ў сабе самастойна. Рабіце гэта ў Божай прысутнасці. Запрашайце Святога Духа паразважаць над вашым жыццём, адкрыць ваш грэх. Усвядоміўшы, прасіце за яго прабачэння, прасіце вызваліць ад яго. У разважаннях, пакаянні і прабачэнні ацалення для нашай душы і наша надзея. Рабіце гэта рэгулярна. Дык як жа пераканацца, што маю рэфлексію вядзе Бог? Каб капацца ў сабе не самастойна, а пад Божым вадзіцельствам, выконвайце ўсяго 3 пункты. Першы. Пачынайце рэфлексію з падарункаў, якія Бог дае вам штодня. Мы можам прымаць іх і выказваць яму сваю удзячнасць. Другое. Разважайце над тым, дзе Бог адкрывае сябе, дзе ён дзейнічае ў вашым жыцці, дзе вы можаце адгукнуцца на яго запрашэнне і адказаць яму. І трэцяе. Чытайце раздзел з Бібліі і звяртайце ўвагу на асобныя вершы, якія адклікаюцца вам. Праз іх Господ прамаўляе пра вас. Ён падсвечвае тое, што цяпер вас турбуе, што для вас актуальна. Разважайце над гэтым у малітве. Разважанні могуць прымаць розныя формы: дзённіка, творчых мастацтваў, малітвы. Прапаную зараз парэфлексаваць над нашым жыццём у агульнай малітве. Дарагі Господ, мы прыносім Табе свае сэрцы і просім зрабіць глыбокую працу ўнутры нас. Ты бачыш, які працэс неабходна запусціць кожнай дзяўчынцы. Ты ведаеш, што нам патрэбна для ачышчэння. Ты хочаш нешта перамяніць ува мне, у дзяўчатах, якія зараз разам з намі. Зрабі гэта, Божа. Пакажы, якая ёсць Твая воля адносна нас. Што Ты хочаш ад нас цяпер? Я дзякую, што мы маем гэты прывілей Твайго вадзіцельства, што можам даверыць Табе тое, што нават самі да канца не разумеем. І назіраць, як Ты раскручваеш клубок, як вымываеш бруд, як робіш нас вартымі Цябе. Прашу Цябе, Божа, за кожную дзяўчынку. Зрабі разважанні ў Тваёй прысутнасці рэгулярнай часткай нашага жыцця. У імя Ісуса Хрыста. Амен. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы з вамі вучыліся адрозніваць самаедства ад карыснай рэфлексіі. Адмовіліся ад разбуральнай самакрытыкі і увялі ў жыццё аналіз, які дапамагае выпраўляць памылкі і ставіць добрыя мэты. Мець рэфлексіўнае сэрца – гэта значыць жыць асэнсавана. Пачытаем верш Сергея Давідовіча, які так і завецца «Сэнс жыцця». О, сэнс жыцця! Які кашуля хлопец! Я дысертацыя, а ён буквар. Ён не падставіць ножку і не ўтопіць, ён паднявольны, я яго ўладар.
Як гэта проста. Піва ўсю паветра, глытай праменне ў лекавы бальзам, грызі, смакчы, як качарышку, нетры, і толькі помні, адчыні сезам. Мы паўтараем шлях памылак генны, прымаем гузакі дзядоў, бацькоў. Ішлі гады, я біўся лбом у сцены, у цемры нечаканых тупікоў. Разьбу жыцця падправіць лёсу лерка. Пыл з-за вушэй скразняк падзей садьме. На сэнс жыцця я аглянуў праз люстэрка, якое новым падалося мне. О, сэнс жыцця! Я да цябе з павагай. Не я цябе, ты да мяне на ты. Ты так пераканаўча хрысціш дзягай, так секанеш, ажно трышчаць парты. Хто сёння я? Рэальны ці ўмоўны? Сустрэне сэнс мяне ці аб мяне? Сэнсоўны сёння я ці бессэнсоўны? Вось сэнс жыцця. Патрэбны я ці не? Я паступова з думкай парадніўся, яна святая соль жыцця майго. Не, сэнс не ў тым, што хтосьці нарадзіўся, а сэнс у найгалоўным для чаго? Скарбонка. Дзякуй, дарагія дзяўчынкі, што былі побач гэтыя паўгадзіны. Я, Тацяна Немчанінава, пакіну вас з гэтым пытаннем Сергея Давідовіча. Для чаго ты нарадзілася? Паразважайце. Буду радая, калі зможаце падзяліцца сваімі думкамі на гэты конт. Пішыце мне ў тэлеграм-канал «Жанчыны надзеі» ці на адрас рэдакцыі Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Няхай Дух Святы вядзе вас у разважаннях. Боже.
Слава Божа.